Самы маштабны культурны праект Беларусі славянскі базар у Віцебску – гэта не толькі месца, дзе штогод запальваюцца новыя зоркі сцэны. Для шматлікіх артыстаў, музыкантаў, мастакоў і рамеснікаў, як айчынных, так і замежных, удзел у такім маштабным міжнародным форуме з'яўляецца яшчэ выдатнай магчымасцю для самапрэзентацыі і пошука новай аўдыторыі. Дзякуючы менавіта славянскаму базару істотна пашырыла армію сваіх прыхільнікаў і сям'я пінскіх мастакоў і педагогаў Андрэя і Веранікі Руско. Іх работы добра вядомыя і знайшлі месца ў замежных прыватных калекцыях, але так было не заўсёды. Начали, да, ездить на славянский базар очень давно, еще когда поступали в Витебский технологический университет. Я хорошо помню, мы просто приехали с папочками, студенты, и восхищались людьми, которые портреты рисуют, ну, такие разные творческие люди, ну, уже, конечно, более старшего возраста, более опытные. И мы сидели там, я помню, в каких-то парапетиках возле ратуши и рисовали даже чьи-то портреты на коленках. Ужо на наступны пасля знаёмства з фестывалем год пінская мастачка адправілася пакараць Віцебск сваімі распісанымі ўручную хусткамі. З цягам часу да эксклюзіўных аксесуараў дадаліся і аўтарскія карціны, выкананыя ў тэхніцы двуслойнага батыка. Дух захватывает и переполняют эмоции и, конечно, вдохновение, когда ты именно насматриваешься на то, на что способны люди. Вот. Поглощаешь всю эту эмоцию, энергию в себя, чтобы потом воплотить во что-то свое, в свои изделия. Сёлетні славянскі базар таксама пройдзе з удзелам пінскіх мастакоў, але ўпершыню яны выступяць у новай для сябе якасці. Па запрашэнні абласнога ўпраўлення культуры разам з майстрам па мастацкаму роспісу па дрэве Вольгай Іванович-Зганцевічаў муж і жонка Руско прадставяць брэшчыну на пленэры «Райскі сад». Рэспубліканскі форум арганізатары прысвяцілі стагоддзю віцебскай мастачкі Марыі Ларынай, адной з яскравых прадстаўніц традыцыйнай для віцебскай глыбінкі мастацтва роспісу дываноў. Дарэчы, наш рэгіён будзе прадстаўлены і на традыцыйнай выставе кірмашу «Горад рамёстваў». У ім паўдзельнічаюць адразу 5 майстроў ганцавіцкага дома рамёстваў. Тацяна Будгусаім, Кацярына Страха, Александр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».